У Беларусі знікае насельніцтва ў памерах вялікага гораду. Дмітрий Круты подлізаў Лукашенку так, што ж лукашэнкаўскай газете сорамна стала. Ва ўрагане народ вінаваты. И каждый сидит и ждет, что сейчас все подключим. Новая беда ў Беларусі. Жніво. 2 дня на раскачку, а потом жесточайшее наказание. Польшча ставіць Лукашенку ультыматум. Вяскоўцам дапамогуць вайскоўцы. Потому что людей мы из деревни как пылесосом высасываем. Беларусаў заменяць карэйцамі. Умацаванне беларускага рубля. У Быхаве прыдумалі вечны агонь, які будзе служыць вечна. А ў Смаленску знайшлі аленя з несяброўскай краіны. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін па-беларуску і без цэнзуры. Ад часу мінулага выпуску адбылося вельмі шмат падзей. Таму з-за абмежавання ў часе спынімся толькі на некаторых з іх. Пачынаем. 20 ліпеня споўнілася 30 гадоў, як Александр Лукашенко заступіў на пасаду кіраўніка Беларусі. З гэтай нагоды ўсе дзяржаўныя медыі змясцілі здымкі 30гадовай даўніны. Чаму здымкі толькі буйным планам? А вось чаму. Клянуся служить народу Республики Беларусь, выполнять Конституцию и законы Республики Беларусь. Вельмі ж сцяг прапагандыстам вочы рэжа. Які ж вынік 30гадовага кіравання Лукашэнкі? Найперш у тым, што за гэты час насельніцтва краіны зменшылася больш, чым на 1 мільён жыхароў. Знікла насельніцтва 2 такіх гарадоў, як Гомель. І гэта толькі згодна афіцыйнай статыстыкі. Бо тыя людзі, што з'ехалі з краіны, лічацца пад статыстыцы ў Беларусі, а такіх ужо дакладна больш за 500 000. А гэта яшчэ адзін Гомель. І трэба заўважыць, усё гэта без вайны. Хаця вайна ідзе з самім беларускім народам. Дарэчы, кіраванне Лукашэнкі займае ўжо больш за палову майго жыцця. А да гэтага ў маім жыцці было 6 кіраўнікоў краіны, 4 савецкай і 2 незалежнай Беларусі. Вось такая беларуская стабільнасць. Дык можа ўжо пара Лукашэнку нагадаць яго ж выказванне 30гадовай даўніны. Эра 70гадовых уладароў заканчваецца. Беларусь мае патрэбу ў новых людзях і новай палітыцы. Падобна, што павіншаваць Лукашэнку з 30гадовым юбілеем вырашыла сама прырода. Спачатку па краіне пранёсся ўраган, потым затапіла сталіцу. Девчонки, куда поплыли? 18 июля. Возле парка Челюскинцев, Минск. Все в рублик идут. Мама, ну тихо! Аж сам Лукашенко назаўтра спытаў, за што Гасподзь паслаў Беларусі такія выпрабаванні. І тут так чорт з табакеркі выскачыў кіраўнік у адміністрацыі Дмітрий Круты, які расставіўся кропкі над «і». Магчыма, это для таго, каб прэзідэнт парадаваўся, што створаная ім за 30 гадоў сістэма выстаяла, вытрымала. Ніякіх крытычных наступстваў не адбылося. Нашы людзі вялікія малайцы, ніякай панікі, ўсё спакойна. І таму адмыслоўцы робяць сваю справу. Здорава, што ў нас створаная такая сістэма, што мы можам справіцца з любымі выклікамі. Краіна працуе і развіваецца ў правільным накірунку. Канец цытаты. Вось гэта лізнуў дык лізнуў. Як пісаў некалі Кандрат Крапіва, а ваенком дык Іванова нават пахваліў, ты, кажа Іванов, сапраўдны падхалім. Ці пахваліў Лукашенка Крутога, невядома, але галоўная лукашэнкаўская газета на сваім сайце цытату Крутога спачатку змясціла, а потым сарамліва прыбрала. Нават там сорамна стала. Але ў Лукашэнкі, як заўсёды, вінаватым аказаўся сам народ. Праўда, дзеля справядлівасці варта сказаць, што чыхвосціў ён і сваіх чыноўнікаў, але потым справа дайшла і да галоўнага вінавата. И каждый сидит и ждет, что сейчас все подключим. Ладно, для того, чтобы подключить, восстановить линии электропередач, нужны специалисты. Но убрать завалы, подключиться же надо. Это мои претензии как президента к людям.
Нават тэлеграм-канал Пул Первого звярнуў на это ўвагу. З нагоды гэтага варта было б паднавіць савецкі плакат 100гадовай даўніны. Зараз он павінен выглядаць неяк так. Найперш чым заціктокацца ды піснуць у сваіх інтэрнэтах пілу да сякеру ў зубы і наперад. Не пашанцавала Лукашэнку з народам. Ці ўсё ж народу з Лукашэнкам. Мала ўрагану ды патопу, як тут яшчэ одно няшчасце навалілася. Жніво. Таму найперш чым збіраць ураджай, Лукашенко сабраў селектарную нараду, дзе даў чыноўнікам і ў хвост, і ў грыў. 2 дня на раскачку, а потом жесточайшее наказание. Мне не пишите, по результату напишите. Вы знаете, что делать. Маўляў, камбайны туды-сюды ганяюць, за стратамі не сочаць, а яшчэ на жніве страшна нават уявіць. Крадуць. Сотрудниками милиции изъято более 50 тонн топлива, 14 тонн зерна ворованного, 17 тонн комбикормов, 7 тонн удобрений. Даже 50 литров украли средств защиты растений. Нядаўна мне прыйшлося быць сведкам, як убіраў свой ураджай польскі фермер. Ніхто не пад'ехаў да яго, каб купіць саляркі, злітай з камбайна. Не стаялі, як буслы на полі рознага рангу кіраўнікі. Не было на полі ні міністра, ні ваяводы, ні нават войта. Нават паліцыя не глядзела, каб фермер раптам не ўкраў зерня. І фермер працаваў, таму мае рацыю Лукашенко. Некоторые факты с позиции рациональной логики вообще объяснить невозможно. Тут дакладна, з пункту гледжання яго логікі не растлумачыш. Замест таго, каб Дуду з Тускам заняцца ўборкай, яны ўсяляк шкодзяць сваёй суседцы за бугам. Дадумаліся да таго, што хочуць спыніць грузаперавозкі праз мяжу. Нейкія яшчэ ультыматумы ставяць. Намеснік міністра замежных спраў Польшчы Анджэй Шэйна агучыў патрабаванні да рэжыму Лукашэнкі. Сярод такіх спынення гібрыдных атак на мяжы, выдача забойцы польскага жаўнера, вызвалення Анджэя Пачобута і іншых палідзняволеных палякаў. Ад Лукашэнкі да яшчэ патрабаваць? Ёж можна толькі прасіць. Лепш бы уборкай ураджаю ў сябе заняліся. Зладзілі б сабе фотасесію, вунь як у Беларусі. Паглядзелі чыноўнікі на Лукашэнку і давай фоткацца ў палях з каласкамі ды рознымі раслінамі. Проста глянуць люба. Працуюць людзі, не праседжваюць штаны ў кабінетах. Тут і міліцыянты, гледзячы на іх, падцягнуліся. Ну проста ідылія. Не тое, што ў гэтай загніваючай Польшчы. Толькі вось яшчэ адна бяда напаткала сельскую гаспадарку. Як у Бібліі, жніво багатае, ды работнікаў мала. Прыходзіцца нават вайскоўцаў задзейнічаць у змаганні з ураджаем. Якая ж тут можа быць вайна з Украінай, у якую хочуць уцягнуць расейцы? Нават цэлы зенітна-ракетны полк прыйшлося задзейнічаць у гэта змаганне. І без сцягоў тут аніяк. Ураджайнасць адразу ўпадзе. Відаць, камандзір задачу падначальным ставіў так: приказываю вам приступить к освобождению полей от злаковой растительности. Работы проводить без потерь личного состава и этой растительности, о выполнении доложить в течение недели. Нават прокурор долучыўся да барацьбы за ўраджай. Камбайны намалацілі першыя тонны збожжа новага ўраджаю і вымушаны на нейкі час прыпыніць працу. Чакалі машыны для адвозкі зерня. На такую неарганізаванасць звярнуў увагу работнік прокуратуры. Закреплены предприятия района, которые должны оказать помощь в отвозке зерна. Почему-то они не проявляют должной активности. Мы тоже будем с этим разбираться. І не толькі прокурор ды вайскоўцы. Сам Лукашенко загадаў дапамагчы вяскоўцам. Город должен подставить плечо, потому что людей мы из деревни как пылесосом высасываем. Трэба яшчэ задачу жанчынам паставіць, каб нараджалі больш, а то зусім працаваць хутка не будзе каму. Магчыма, для змагання з ураджаем падключаць карэйцаў. Бо неча аж панясе чорт лукашэнкаўская міністр замежных спраў ажно ў Пхеньян. Пішуць, што Максім Рыжанкоў едзе ў паўночную Карэю, каб дамовіцца пра гандаль зброю ці пра выход санкцый. Але ж напэўна хлусяць. Лукашенко ж мірны чалавек. Відаць, карэйцаў хоча ў Беларусь завесці, бо хутка ж працаваць не будзе каму. Тым больш у замежных медыях пісалі так.
Імаверна, што Паўночная Карэя імкнецца далучыцца да змовы 3 краінаў на чале з Расіяй праз серыю сустрэчаў на высокім узроўню з Беларуссю, а таксама зарабіць замежную валюту, адпраўляючы рабочых у Беларусь. Канец цытаты. Так што цалкам магчыма, што беларусаў заменяць карэйцамі. Беларускі рубель хутка зможа пацясніць амерыканскі долар ды еўра і стаць галоўнай валютай свету. Трызненне, скажаце вы? А вось і не. Такія высновы можна зрабіць, калі паглядзець, як бацюшка асвячаў аддзяленне банку ў старажытнай сталіцы Вялікага княства Наваградку. Таму зараз акі рвануць справы ўгару ў гэта аддзяленне. Стане яно галоўным аддзяленнем банку, сталіца перамясціцца ў Наваградак, а беларуская валюта стане галоўнай валютай свету, а то нават і сусвету, калі бацюшка пастараўся. А па ўсяму відаць, што стараўся, аж скуры вылазіў. А вось у Быхаве прыдумалі вечны агонь, прычым сапраўдны. Там вырашылі дарэмна не смаліць газ, які каштуе не танна, а запальваць яго толькі падчас урачыстасці. Найперш на месца ўрачыстасці прыязджаюць газавікі і падключаюць пераносную канструкцыю ў выглядзе зоркі на зялёным фоне ды газавага балона. Усклалі чыноўнікі кветкі і забралі тады канструкцыю. Сапраўдны вечны агонь атрымліваецца. Яшчэ трэба і кветкі штучныя выкарыстоўваць. Паклалі, потым прыбралі, каб яшчэ раз пакласці. Яны ж мёртвым не дужа патрэбныя. А потым можна пайсці яшчэ далей. Лукашенка старэе, штораз яму цяжэй па краіне ездзіць. Дык можна яму на вялікіх экранах паказваць багатую краіну, шчаслівых людзей і чарговыя перамогі. І Лукашенка будзе шчаслівы, і грошы будуць зэканомленыя, а галоўнае, сам народ будзе шчаслівы. На жаль, час не дазваляе сказаць больш, таму напрыканцы, як і абяцалі ў мінулым выпуску, пра Смаленск. Там скульптуру аленя, што стаіць у парку, адмовіліся ўключыць у рэестр помнікаў гісторыі і культуры. Чаму? Бо алень зроблены ў несяброўскай краіне. Алень быў зроблены Рыхардам Фрызе па замове самога кайзера Вільгельма, а ў Смаленск патрапіў у якасці трафея пасля Другой сусветнай вайны. Чыноўнікі адмаўляюцца лічыць яго культурнай каштоўнасцю, бо зроблена на Германіі. Дык тады трэба амаль усю калекцыю Эрмітажу прызнаць нічога не вартым хламам. Далей больш, некаторае абсталяванне, вывезенае з нямецкіх заводаў, працуе і дагэтуль. А ўсе іншамаркі, а тэлефоны, з такой логікай і палову слова ў мове можна згубіць, дакладней в языке. А крыж Еўфрасіні Полацкай, які на пачатку вайны вывезлі ў Маскву і не вярнулі дагэтуль. Кажуць, калі яго сам патрыарх моліцца. А можа, гэты крыж нават у Маскве яшчэ дагэтуль бароніць беларусаў? Можа, пара яго ўжо вярнуць беларускаму народу? На гэтым мы з вамі развітваемся. Да сустрэчы ў чацвер. Пастараемся распавесці цікавую гісторыю пра каноплі і не толькі. Дзякуй вам за каментары. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі, пішыце каментары, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!